Хваля за хваляй, тысячагоддзе за тысячагоддзем. Толькі вада і бераг, вада і бераг. Павінна супакойваць, прыміраць, павінна нагадваць пра вечнасць. Але не. Няўжо ў пошуках дабра і справядлівасці пішуцца такія аповеды? Няўжо з добрых намераў людзі даносяць адзін на аднаго? Іл, бруд і твань злівае са сваіх берагоў вада Менскага мора. Я сам пришел до капитана и рассказал про донос, про який Костя съехал. Я не верил, хотел некого примирения под конец життя. Не вышло. Вольныя купалаўцы рыхтуюць прэм'еру. Ідэя спектакля «Менскае мора» нарадзілася, калі кіберпартызаны ўзламалі базу звестак КДБ і зрабілася зразумела, што слова «данос» — гэта не архаізм сталінскага часу. Гэта рэчаіснасць, з якой трэба неяк жыць, якую неабходна разглядаць і асэнсоўваць. Рэчаіснасць, якая цяжка ўпісваецца ў нашы ўяўленні пра тое, хто створаны паводле вобразу і падабенству Божаму, пра твайго земляка, сябра, роднага чалавека. И интересно, какие мотивации, интересно, почему это люди делают, какие эти доносы. И конечно, вот самая больная точка — это как бы, когда это внутри семьи, или когда нету доверия внутри семьи, это самое страшное, что может быть. Спачатку купалаўцы хацелі зрабіць фарс, буфанаду, але з часам усё сканцэнтравалася і сціснулася да адной сям'і і камернай, зусім не гратэскнай гісторыі. Памінкі, на якіх сабраліся сваякі героя памерлага капітана, каменьчык за каменьчыкам ператвараюць скарб успамінаў у кош са смеццем. Гэта як бы не характэрная беларуская сям'я. Беларусы расказваюць пра беларусаў, ну вось, што мы можам быць і такімі. Гэта ў гэтым ёсць нейкая самаіронія. Феномен даносніцтва нельга прыпісаць канкрэтнай тэрыторыі, канкрэтнай краіне, канкрэтнаму народу. Ён настолькі агульначалавечы, што мурашкі бягуць па скуры. Сёння тут, заўтра там, толькі стварыце спрыяльныя ўмовы, і ўвесь гной зайздрасці, страху і жаданне выслужыцца вылезе вонкі. Тэатр — гэта такая, у дадзеным спектаклі, у гэтым спектаклі «Менскае мора», гэта хутчэй за ўсё такая лінза. А ўсё гэта, я думаю, стварае сістэма, якая прымушае людзей неяк выкручвацца. Вася, дзякуй за слушне слово. Ой. Як так мы сталіся тымі людзьмі, якія сядзяць і абмяркоўваюць, хто на каго наступіў? Чаму даносы гэта добра? Пытанне рытарычнае. Але ж павінна ў чалавеку быць нешта светлае. Не кожны пакрыўджаны або зайздросны бярэцца за пяроці, тэлефон, стукае, намякае, даносіць. І нават той, хто даносіць, напэўна, не зусім гіблы, проста няшчасны, незразуметы, недаацэнены. Можа, ўсё ж удасца, калі не зразумець, то хаця б часткова дараваць. Мама подошла к столу, и значит, ты тоже ушел, потому что мама близко, и она чего-то от тебя хочет, как бы опять смотрит, ну давай помиримся, а мы уже настолько далеко друг от друга должны быть, понимаешь? То есть, чтобы все-таки вот эта интермедия была на тему тоже распада этой семьи, то есть, чтобы это чтобы мы почувствовали, что каждый из них очень одинок в этом, да? Вольныя купалаўцы наўрад ці раскажуць, як далей будзе існаваць гэтая сям'я, і ці будзе існаваць увогуле, ці распадзецца на дробныя кавалкі і растворыцца ў крохкім штучным моры. Вось вам павелічальнае шкло. Разглядайце, шукайце адказы.